Плошча, якая б то ні была, ніколі не з'яўляецца спосабам змяніць уладу. Спосаб змяніць уладу, яны заўсёды юрыдычныя. То бок, а шлях да гэтых спосабаў, інструменты, якія звычайна добры інструмент гэта выбар. У эфіры Белсату размова «Вокс Популі» «Голас народу». Серыя праграмаў, куды мы запрашаем людзей, якія раней не займаліся палітыкай, але падчас гэтай выбарчай кампаніі не здолелі прамаўчаць. Сёння госць праграмы Максім Знак, вядомы юрыст штаба Віктара Бабарыкі. А весці праграму будзем мы, Святлана Калінкіна і Віталь Цыганкоў. Вітаю вас. Добрый день. Максим, ну, можа, першае пытанне, сапраўды, як складваліся вашы адносіны з палітыкай да гэтай кампаніі? Вось, ну, я не думаю, што зусім ніякіх не было, як яны выглядалі. Вы як-небудзь прымалі ўдзел у нейкіх, ну, скажем, кампаніях, дыскусіях, ці вот зусім былі апалітычныя, ці бываюць такія людзі? Ну, ведаеце, з палітыкай мы як такія знаёмыя наводдалі, то бок, калі сустракаем адзін аднаго, мы так ківаем, але не вітаемся за руку. Я не могу сказать, что я удзельнічаў у нейкіх палітычных кампаніях. Было некалькі праектаў, дзе я раіў як юрыст, можа, нешта тым, хто нейкім чынам удзельнічаў у палітычнай кампаніі. І калісьці яшчэ 2006 годзе склалася так, што ўсе мае сябры былі на плошчы Кастрычніцкай альбо Каліноўскага, і дзень за днём іх становілася ўсё менш і менш, і вось я таксама там апынуўся, і у мяне былі такія выдатныя вакацыі цягам 13 дзён. Я пазнаёміўся з цудоўнымі людзьмі. Гэта, напэўна, было самы такі вялікі мой удзел у палітыкі. Ну і гэта вельмі сур'ёзны і вельмі прынцыповы і грунтоўны ўдзел. І пасля яго была, я так разумею, нейкая паўза. Яна была выклікана нейкім расчараваннем, нейкім адчуваннем, што ў гэтым няма вялікай патрэбы, ці што ваш удзел нічога не зменіць в краіне, а вам можа прынесці нейкія толькі праблемы? Я не лічу, што гэты ўдзел быў такі сур'ёзны і вялікі. Я лічу, што займацца палітыкай – гэта прафесія. Гэта трэба рабіць, як усё іншае прафесійнае. У мяне іншая прафесія. Я юрыст, і я цягам усяго гэтага часу, і зараз я займаюся юрыдычнымі пытаннямі. То бок я не лішу сябе палітыкам і ніколі гэтую ролю на сябе не прымаў. Ні тады, ні зараз. Максим, але вы адзін з самых паспяховых юрыстаў краіны, вы у міжнародных рэйтынгаў юрыстаў, там на высокіх пазіцыях, вы арбітр міжнароднай палаты арбітраў, вы выкладчык БДУ. У вас усё добра, а палітыка гэта такая, ну, неўдзячная, калі не сказаць, небяспечная справа ў нашай краіне. Беларуская, так, у нашай краіне. Вось, ці цяжка прымалася гэта рашэнне нарэшце з такога назіральніка ці неактыўнага ўдзельніка ўсё ж такі, ну, зрабіць такі сур'ёзны крок? Ну, першае, дзякую за камплімент наконт маёй паспяховасці. Це не камплімент, гэта такі афіцыйная біяграфічная справа, даведка? Ізноў-такі я лічу, што вось у нас так чорнае-белае, калі ты ўдзельнічаеш у палітычным працэсе, то абавязкова ўсё будзе кепска. Мне здаецца, што тое, што здарылася вось зараз, у 2020 годзе, гэта вялікая колькасць людзей нейкім чынам, можа, таму, што яны не вельмі добра усведамлялі, што адбываецца. Можа, таму, што былі нейкія спадзевы. Але яны не лічылі, што яны ўвязваюцца ў нейкае там такое вельмі небяспечнае мерапрыемства. Так. І што датычыцца мяне, то я увогуле назіраў за ўсім так трохі збоку, але калі я ўбачыў там, што можна палепшыць у кампаніі менавіта Віктара Бабарыкі, там я прыйшоў у штаб, прапанаваў некалькі ідэяў і неяк выпадкова апынуўся вось на пазіцыі кіраўніка по юрыдычнаму кірунку і адваката Віктара таксама. Але ўсё гэта нейкі такі шэраг выпадковасцяў, які адбыўся, і я вось калі запытацца, ці разумеў я, калі я вось ішоў з гэтай ідэі, што гэта будзе сказвацца там на маёй кар'еры, на нечым іншым, не, я не разумею, і дагэтуль я лічу, што разумела, што ў нас ужо здарылася вельмі шмат чаго на працягу гэтай кампаніі, але у гэтай кампаніі у гэтым годзе прынялі ўдзел дзесяткі тысячаў людзей. Я кажу, не прынялі ўдзел, паставілі подпіс. Я кажу людзей, якія
вось ужо нешта зарабілі. Былі валанцёрамі, Ну збіралі так, яны подпісы. уласна удзельнічаюць у гэтай кампаніі, актыўна удзельнічаюць. І калі ўявіць, што з гэтай часткай грамадства нешта здарыцца, нешта такое небяспечнае, нешта вось будуць нейкія меры да кожнага з іх прыняты, то я нават не ведаю, што будзе. Але з ж краінай. Всіх не вы- перезвольняєте, да? М? Всіх не перезвольняєте, образно кажучи. Ну, па-першае, звальняць можна толькі тых, хто не з'яўляецца там дырэктарам уласнай кампаніі. Там уласную кампанію можна банкруціць, напрыклад. Вось, можна нейкія іншыя перашкоды ствараць для людзей. Але калі зарабіць кепска ўсім гэтым людзям, то гэта як стрэліць у нагу сабе самому. Я разумею, што гэта нікога не спыняе звычайна, але маштаб іншы зараз. Вось я хочу удакладніць, калі вы ішлі ў кампанію, вы ж не маглі ведаць, што будзе такая колькасць людзей удзельнічаць. Я ведаў ужо, што там больш за 8 тысяч чальцоў ініцыятыўнай групы. То бок вы ўжо на такіх апошніх Не, ведаеце, у мяне падышлі. вельмі цікавая гісторыя увогуле з гэтай ініцыятыўнай групай. Я запісаўся сярод іншых. Я лічу, што я просто па сваім знаёмым пазбіраю подпісы. А я запісаўся, я прыйшоў атрымліваць пасведчанне сябра ініцыятыўнай групы і высветлілася, што яго няма. То бок мне не далі гэтае пасведчанне, я развярнуўся і сышоў. Як высветлілася пазней, я быў адным з гэтых 300 спартанцаў, у якіх там была памылка, і ім выдалі пасведчанне крыху ўжо праз тыдзень ці праз 2, не памятаю дакладна. Вось. І ўсё гэта магло б скончыцца, але нейкі ў мяне быў такі уласны непаразуменне, як гэта я вось такі і не стаў сябрам ініцыятыўнай групы. Таму я напісаў просто ў штаб, што ёсць некалькі ідэяў па юрыдычнаму боку, мяне запрасілі, і вось яно пайшло так. То бок гэта таксама, калі б не гэтая гісторыя з памылкай наконт пасведчання, то, напэўна, я просто збіраў бы подпісы і лічыў, што мы... А ці шмат людзей у штабе, якія вось так не рыхтаваліся, а самі прыйшлі, засталіся і працуюць? Ну, увогуле, калі мы паглядзім на штаб, то штаб гэта тыя людзі вельмі актыўна, вельмі ініцыятыўныя, прафесійныя, якія вось аказаліся ў патрэбны час, патрэбным месцы. То бок у Віктара Бабарэкі сапраўды ёсць талент збіраць тых людзей, якія могуць вельмі добра працаваць і збіраць тых людзей, якім неяк добра адзін з адным. То бок у нас няма канфліктаў, у нас няма нейкіх спрэчак, у нас ўсё канструктыўна. І вось гэта такі маленькі цуд, які адбыўся, і дзякуючы гэтаму цуду штаб паспяхова працаваў весь гэты час. Вось вы прыйшлі менавіта каманду Віктара Бабарэкі. Чым это тлумачыце? Ці вы ўбачылі менавіта ў гэтым чалавеку нейкія прывабныя якасці, якія вас прыцягнулі да ідэі яму дапамагчы? Ці проста вы ўбачылі, што гэта той патэнцыйны кандыдат, які мае найбольш шансаў, калі не перамагчы, то нешта змяніць, нешта ўзрушыць у краіне. Вот тут был менавіта такі разлік, што гэта чалавек, які мае шансы, ці менавіта сімпатыя да яго асабіста? Вы так раздзяляеце, нібыта гэта розныя адказы. Я лічу, што, па-першае, я не магу ўявіць, каб я пайшоў да каго-небудзь падтрымліваць, каб мне не падабаўся гэты чалавек, а не падабаліся ягоныя якасці, нягледзячы там на нейкія шансы. То бок, так, я знаёмы з дзейнасцю Віктара Бабарэкі, я чытаў яго інтэрв'ю, я бачыў, што як ён разважае, мне гэта падабалася. Не па ўсіх пытаннях, то бок ёсць пытанні, па якім я і шмат хто іншых з ім паспрашаўся бы, але агульна гэта быў чалавек, які, я разумею, што нам будзе з ім зручна размаўляць і працаваць, калі ён стане прэзідэнтам. Вот сказали, паспрачались бы, я вчуплюся, каб не забыць это пытанне. А было такое? В штабе спрачаліся? Бо Віктар Бабарэка даволі радыкальна мяняўся ад пачатку кампаніі, рыторыка мянялася, нават нейкія іміджавыя рэчы. Вот гэта пад уплывам такіх людзей, як вы? Былі там спрэчкі, былі парады? Я ўжо сказаў, што спрэчак не было. Все рашэнні, якія прымаліся, яны прымаліся кансэнсусам. І калі нешта мянялася, то, ведаеце, у нас мяняецца кожны дзень нешта новае адбываецца. І калі гэта нешта новае адбываецца, то можа штосьці пераасэнсоўваецца. Так я скончу адказ на тое пытанне, якое вы задавалі.
Па-другое, бясспрэчна, гэта быў, ну, на мой погляд, самы моцны з тых кандыдатаў, які вылучыўся, таму у яго былі найбольшыя шансы. І трэцяе, і з гэтага ўсё пачалося, нават у Фейсбуку напісаў, я пабачыў, што нарэшце замест проста нейкага жадання і дзеяння ўласнага ёсць нейкі механізм, інструмент, які спачатку ўключаецца. Бок ён не пайшоў збіраць сваіх знаёмых у ініцыятыўную групу, ён выпусціў відэо і сказаў: давайте мы запішам 150 000 чалавек, і кожны адставіць свой подпіс, і гэта будзе ўжо сабраныя подпісы для вылучэння ў якасці прэзідэнта. Зразумела, што так не адбылося. Аднак сам падыход краудсорсінга і ідэя тым, што гэта справа беларусаў зараз і займацца палітыкай усіх, не толькі тых, хто хоча падставіцца, а ўсіх астатніх. Вось гэта ідэя мне вельмі спадабалася, таму што на той час, калі ён вылучаўся, все казалі, гэта немагчыма, гэта абсалютна немагчыма, каб 100 000 подпісаў было сабрана, калі пандэмія і калі ніхто не мае досведу збору гэтых подпісаў. Вось, і я бачыў, што ёсць кандыдат, які ад пачатку вось на гэты аргумент прапанаваў рашэнне, якое цалкам юрыдычна было нармальным, і гэта мяне прываблівало таксама. Максим, вы не адвакат Віктора Бабарыкі, але Я ўсё ж адвакат такі- Віктора Бабарыкі, у меня Ну, есть я дамова. маю на ўвазе па крымінальнай справе. Але я адвакат Віктора Бабарыкі, у меня есть дамова з Віктором Бабарыкам, у меня есть даверанасць ад Віктора Бабарыкі. Я адмыслова не ўваходжу ў крымінальную справу, таму што як толькі я апынуся... Па-першае, я не з'яўляюся спецыялістам у гэтай галіне. Па-другое, гэта накладвае вельмі вялікія абмежаванні. Таму я адвакат Віктора Бабарыкі, я выконваю яго даручэння. Гэта важна разумець. Калі я у цэнтральнай камісіі прыходзіў, я ніяк прыходзіў як звычайны грамадзянін, я прыходзіў як яго адвакат. І я працягваю быць яго адвакатам, пакуль ён гэтае даручэнне не адмяняе. Ну вось крымінальная справа. У нас ужо былі такія сітуацыі, калі супраць кандыдатаў у прэзідэнты заводзіліся крымінальныя справы, але гэта не было звязана непасрэдна з такой гаспадарчай дзейнасцю. На пачатку кампаніі ўсё ж такі сапраўды абмяркоўваліся варыянты, што Бабарыка можа быць арыштаваны, нягледзячы на тое, што не было ніякіх прэтэнзій да банка, што банк расійскі, ну і так далей, і так далей. Ці вы абсалютна гэта выключалі? Я задаю гэта пытанне ў першую чаргу таму, што вы якраз і займаліся такім гаспадарчым правам, я так разумею. Выкладаеце менавіта для права для тых, хто рыхтуецца стаць бізнесменамі. Ведаеце, сам Віктор адказваў на гэтае пытанне, што яму было вядома, калі ён пачынаў гэтую кампанію, які лёс чакаў тых прэтэндэнтаў, якія былі ў мінулым. То бок, і тое, што нейкія крымінальныя справы могуць быць, ён гэта, вядома ж, разумеў і ацэньваў. У штабе гэта не абмяркоўвалася, таму што калі няма ніякага падставы для абмеркавання, то бок, калі рызыка з'яўляецца такая тэарэтычнай, на што марнаваць час на гэта? Трэба было рабіць шмат працы па подпісам, па вылучэнню і гэтак далей. Калі з'явіўся першы сюжэт, выступ, ніхто яшчэ не зразумеў, што адбываецца. Калі ўжо быў працяг у выглядзе гэтай банкаўскай справы і Белгазпромбанка, вось у гэты дзень было зразумела, што гэта хутчэй за ўсё нічым добрым не скончыцца. У гэты дзень менавіта было даручэнне адпаведнае мне дано, і даверанасць гэтым днём у мяне стаіць дата. То бок, але з пункту гледжання таго, што змянілася ў плане палітычнай кампаніі, нічога не змянілася. То бок, усё адно на наступны дзень праца працягвалася над зборам подпісаў, над вылучэннем, таму што мы абмяркоўвалі, і Віктор Дмітрыевич неаднаразова казаў так, што няма ніякіх падстаў для хвалявання. Ён казаў, што ўсё, што робіцца, гэта нейкая вялікая памылка. Вось вы выкладаеце ў БДУ якраз права для бізнесу, і у вас няма ўражання не толькі пад уплывам канкрэтна гэтай справы Бабарыкі, а і іншых сітуацый в беларускім заканадаўстве, беларускай практыцы, што то, што вы выкладаеце, гэта адно, а то, што адбываецца ў жыцці, асабліва калі туды прымешваецца палітыка, гэта трошкі іншае права. Не трошкі, а зусім іншае.
У мяне няма ўражання, што я выкладаю нешта не тое, калі аб гэтым пытанне. То бок я лічу, што тое, што я выкладаю, яно працуе 99% часу. І так, ёсць з агульных правілаў сумныя выключэнні, якія мы можам назіраць. І вось гэтыя выключэнні яны настолькі яскравыя, што яны робяць бессэнсоўным нармальную працу права ўвесь астатні час. Але калі мы будзем размаўляць, вось нават калі прыходзяць там замежныя інвестары і пытаюцца, ацэньваюць рызыкі, яны разумеюць, што калі ў іх бізнес ідзе да пэўнай ступені, ну, да пэўнага там абмежаванняў па грошам, па відам дзейнасці, то рызыкі ў іх нармальна, як і любой іншай краіне. Калі мы займаемся палітыкай, ну, пэўна, рызыкі павялічваюцца. Дарэчы, як вы ацэніце, як гэта справа Бабарыкі, незалежна ад вынікаў прэзідэнцкіх выбараў, яна як ужо кажа ўплыў на бізнес-сітуацыю Беларусі, менавіта інвестыцыйны для замежнікаў. Ці гэта пройдзе так незаўважаным, ці это нанесе моцны удар па патэнцыйнай прывабнасці Беларусі з пункту гледжання замежных інвестыцыяў, замежных кампаніяў? Ну, мне б не хацелася рабіць нейкіх там прароцтваў, якія буду самавыконваць, але я разумею, што калі гэта ўсё не будзе выпраўлена і сапраўды будзе у замежных інвестараў такое ўражанне, як яно зараз ёсць аб усім гэтым працэсе, то будуць вельмі такія негатыўныя наступствы, таму што калі банк не з'яўляецца надзейным сховішчам для грошай, і нават банкаўская там дэпазітная ячэйка з'яўляецца пад пагрозай, ну тады будзе вельмі складана давяраць там банкаўскай сістэме агульна. Мы яшчэ не ведаем, там, ну, канешне, мы бачылі вельмі шмат фільмаў, якія паказваюць па розных каналах, але мы зможам нешта, інвестары змогуць нешта зразумець у гэтай справы, калі будзе суд, калі ён будзе, і, напэўна, калі будзе рэакцыя з боку тых акцыянераў, якія з'яўляюцца ўласнікамі Газпромбанка. А яна можа быць і у выглядзе нейкага іска ў міжнародным судзе, і тады ён будзе ацэньваць насамрэч, што адбылося. Я не ведаю пра справу Газпромбанка, я ведаю, як і вы, вось з таго, што паказваюць, я бачу, якія там ёсць недарэчнасці, але аднак я не ўнутры гэтай справы. Аднак я ведаю, што ў гэтай справы павінен быць нейкі канец, нейкае развіццё і нейкая ацэнка тых фактаў. Не па тэлевізары, а ўжо сапраўды, калі юрысты будуць гэтым займацца. І вось тады стане ўсё зразумела. Максим, вы займаліся гаспадарчым, грамадзянскім правам, можна так сказаць. І вось упершыню, напэўна, сутыкнуліся так пільна з выбарчым заканадаўствам. Што вы скажаце тут? Што я скажу? Ці працуе хаця б той закон, які ў нас ёсць? Я магу сказаць, так адбываецца, што, напэўна, я не вельмі добра чытаю выбарчы кодекс, таму што тыя гіпотэзы, якія мы робім, яны не пацверджваюцца. І гэта адбываецца раз за разам, і мы, вы ведаеце, гісторыя, што... Вы не так разумееце, што мелася на ўвазе у заканадаўстве? Напэўна, так. Я лічу, што так не павінна працаваць. Нават калі так там напісана, як інтэрпрэтуюць гэтае заканадаўства, тыя, хто яго інтэрпрэтуе, мне здаецца, што так яно працаваць не павінна. Калі парушаюцца правы выбарніка, то ён павінен мець права на абарону гэтых правоў. Я просто вот наконт дзеянняў каманды Бабарыкі, ну, в сацыяльных сетках ёсць шмат таких, ну, скажем, і непрыемных выказванняў, крытычных, ну, асноўна іх можна сфармуляваць так. Ці яны сапраўды, ну, вот, як кажуць, такія ружовыя былі эльфы, которые не ведалі, у якой краіне жывем і якое заканадаўства рэальна існуе, як оно выконваецца, ці проста гэта яны ўсё разумелі, але вот гэтыя все дзеянні юрыдычныя, вся эта неабходнасць падаваць скаргі, яна дзеля далейшага, ну, просто, па-першае, каб паказаць людзям, якая ў нас влада, па-другое, каб як мага больш людзей сутыкнулись з несправядлівасцю і перайшлі да палітычнай актыўнасці. Так вось адкажыце на гэтае пытанне. А вы зноў задаеце пытанне, быццам гэта ўсё выключае адзін адно. Так, сапраўды, мы лічым, што калі ёсць нейкая норма, права, то яна павінна выконвацца.
І ну, так мы гэта лічым. І калі нават гэта не выконваецца, то праблема не ў тым, што дрэннае заканадаўства, праблема ў тым, як яно выконваецца. То бок гэта праблема, якая існуе не толькі ў выбарчым праве, але і ў іншых галінах таксама. Па-другое, так, мы сапраўды лічым, што калі з гэтым сутыкнуўся ты, не прачытаўшы нейкі артыкул дзесьці, а на ўласным вопыце, то зусім іншыя адносіны да ўсяго, што адбываецца. Гэта становіцца ну, такім уласным тваёй справай, уласнай крыўдай. І так мы лічым, што калі ось у гэтую сцяну раз за разам звяртацца, нават з дапамогай жалаб, то скаргаў нейкіх, то ўрэшце рэшт будзе вынік. І мы ўжо бачым гэтыя вынікі. У нас, ну, калі прааналізаваць, было ўжо шмат нейкіх такіх шэрагаў скаргаў. Пачалося ўсё з той скаргі, якую Віктор Бабарыка падаваў у цэнтральную камісію. І па кожнай гэтай скарзе быў нейкі вынік. І па кожнай скарзе можна было зрабіць высновы і неяк ну, вырашыць, што рабіць наступным крокам. То бок, калі прааналізаваць, як гэта было ў пачатку, як гэта зараз, якія адносіны ў людзей да ўсяго, што адбываецца, якія адносіны у нават тых, хто адказвае на гэтыя скаргі, у нас ёсць розніца, і таму мы не лічым, што гэта было дарма. У самом пачатку нашай размовы, магчыма, нечакана для многіх, паведамілі, што ў 2006 былі на плошчы, і пасля гэтага... Нават сам не чакаў, што Да. такі камін-аут будзе. І пасля гэтага нават атрымалі свае суткі. Якое ваше сённяшняе стаўленне да плошчы, ну, магчыма, у дадзеным выпадку як грамадзяніна, а не як прадстаўніка штаба Бабарыкі? Плошча, якая б то ні была, ніколі не з'яўляецца спосабам змяніць уладу. Спосаб змяніць уладу, яны заўсёды юрыдычныя. То бок, а шлях да гэтых спосабаў, інструменты, якія... Звычайна добры інструмент — гэта выбары. Калі выбары не атрымліваюцца, і вось вы кажаце, там, плошча, нават калі прааналізаваць, што адбываецца нейкае там аспрэчванне рэзультатаў, у тым ліку на плошчы, то звычайна новыя выбары. То бок, інструмент зноў выбары будзе. Я, як і іншыя ўсе сябры штаба, як і Віктор Бабарыка. Вы можете задаваць мне гэтае пытанне некалькі разоў з розных бакоў, але не будзе ніякіх заклікаў з майго боку на плошчу. Віктор Бабарыка казаў, што кожны ў гэты момант вырашае сам для сябе, што яму рабіць і як весці сябе. Што датычыцца планаў штаба, тыя планы, якія могуць быць агучаны, штаб агучвае. Што датычыцца нейкіх іншых планаў, у нас зараз зноў-такі павестка вельмі простая. Ідзе выбарчая кампанія, будуць выбары 9 жніўня. І цяпер бліц. Бліц. Традыцыйная ў гэтай серыі праграмаў рубрыка на канцы размовы, дзе мы задаем вам кароткія 5 пытанняў. Першае. Што б вы сказалі пры сустрэчы Александру Лукашэнку? Прывітанне, Александр Жыгорович. Перш за ўсё я павітаўся, таму што я чалавек, які вітаецца звычайна. А сказаў бы, я папрасіў бы яго, па-першае, ўсё ж такі зрабіць захады для правядзення сумленных і сапраўдных выбараў, вызваліць тых людзей, якія без падставы належных знаходзяцца за кратамі, ну і зрабіць так, каб гэтае пытанне больш не паўставалі далейшым. Ці разглядаеце вы хаця б тэарэтычна магчымасць эміграцыі? Магчымасць эміграцыі, ведаеце, у мяне была магчымасць эміграваць, я калісь, ну, не магчымасць, я калісьці год вучыўся ў Злучаных Штатах Амерыкі падчас праграмы абмену, і я пазнаёміўся з жыццём, ну, нібыта ў эміграцыі, і мне болей падабаецца ў Беларусі. Мне б не хацелось, каб мне давялося эміграваць з Беларусі. Што дае вам надзею? Надзею, перш за ўсё, не дае надзея. Гэта моя жонка, мой сын Алесь, і яны сапраўды мяне падтрымліваюць. Гэта тое, што мне дазваляе глядзець з аптымізмам на будучыню. Калі ахарактарызаваць гэтыя выбары адным словам, то што гэта будзе за слова? Нечаканасць. Где, як вы думаеце, вы сустрэнеце 10 жніўня, гэта наступны дзень пасля дня галасавання 9 жніўня?
Ну, Менскую я буду дакладна. Ну, у Менскую ёсць шмат месцаў, і валадарка, і амерыканка, і самыя розныя, і Но я не акрэсціна. падзяляю вашага аптымізму. Мне здаецца, што... Пессімізму. Ну, я не ведаю пессімізму ці аптымісту. Я не збіраюся сустракаць 10 жніўня ні на валадаркі, ні ў амерыканкі. Хай так і будзе. Спадзяюся, што Дякую, так і Максим. будзе. Это была чарговая перадача серыі «Размова Vox Populi», дзе мы задаем пытанне людзям, якія падчас гэтай выбарчай кампаніі выразна выказалі свае палітычныя і грамадскія меркаванні. І сёння госцем нашай размовы быў адвакат Максим Знак. Вядучыя Віталь Цыганкоў і Святлана Калінкіна. Заставайцеся з Белсатам.